рада вітаць вас на адкрыцці часовай экспазіцыі. Нас разлучыў няўмольны лёс, прысвечаны сярэдняму сыну Якуба Коласа, Юрию Мицкевичу і Вялікай Айчыннай вайне. Назву выстаўкі далі радкі з паэмы Якуба Коласа «Рыбакова хата». Мой милый сын, моя Маруся, нас разлучыў няўмольны лёс. За вас зямлі я помолюся і акраплю росою слёз. С пачаткам войны няўмольны лёс разлучыў многіх сяброў, знаёмых, родных і блізкіх людзей. У сям'і народнага паэта Беларусі Якуба Коласа была свая асабістая страта. Вайна ўнесла жыццё сярэдняга сына паэта Юрия Мицкевича. На часовай экспазіцыі жыццёвы шлях Юрия Константиновича паказаны праз ад яго нараджэння і да апошняга ліста з фронту, які прыйшоў у канцы верасня 41-го года. Постаць Юрия Мицкевича раскрываецца па шэраг сямейных фотаздымкаў разам з яго калегамі, аднакурснікамі, сябрамі, праз ліставанні з роднымі, праз успаміны. Старэйшы сын Якуба Коласа Данила Константиновича Мицкевич так пісаў пра свайго роднага брата. Гости нашего дома любили Юрку. Яму часто приносили розныя падарункі, шоколадки, цукерки, пячэнне. У першую чаргу хацеў бы назваць Купалу і асабліва цётку Уладзю. Аднойчы настаўнікі школы былі здзіўлены і устрывожаны, калі пачулі ад малога Юркі песню са словамі «Дайце мне за руб з палціны дзевіцу с агнём». Сэнсу слоў такой прывольнай песенкі ён, вядома, не разумеў. Настаўнікі хацелі дазнацца, адкуль ён мог запазычыць гэтыя словы. Доўга смяяліся, калі знайшлі вінаватага. Ім аказаўся Янка Купала. А я перадаю слова дачце Данилы Константиновича Мицкевича, першага дырэктара нашага музея, Веры Даниловны Мицкевич. Вера Даниловна, калі ласка, вам слово. Дякую. Добрий день усім присутнім. Ну, як відомо, життя адмірила дядьку Юрку, а правильнее Георгию Константиновичу, всего 24 года. Другая всесветная война нанесла неимоверные страты. И особливо это, конечно, были життя людей, людские страты. Юрка так само отдал свое життя, мы не ведаем, где он склав голову, ну, это приблизно под Москвой, под Вязьмой, докладно. Про Юрия Константиновича нам завсёды рассказывали с детства внукам. Это и мой батька Данила Константинович, и Михась Константинович, потому что, конечно, на все их життя это был их боль, что они згубили своего среднего брата. Вот я коли, ну, уже шмат годов займалася розними пошуками и архивными в тым ліку, и коли вот за столько годов анализуешь, то бачишь, что все абсолютно сыны, осилки, голоти такие, боровички, яких голод, але они все были разные. Разные по характеру, разные по своих денег. Юрка, видать, был самый такие шустрый, хуткий, гарезливый, няўрымслівы, але вельмі справядлівы. Ён не терпел хлусні, падманаў. То есть вот неяк заўсёды адстойваў гэтую справядлівасць. За вот апошнія где-то 10 гадоў шмат дадалося матэрыялу. Я скажу, даюць свой плён архіўныя пошукі. Нам в 2013 годзе адшукалі, ну вот бачили так на выставе, якраз прадстаўлены метрычны запіс аб нараджэнні и хрещение Георгия Константиновича. И в додаток Михась Константинович завсёды казал, что по пашпорте Юрка был Георгий. Ну, паколькі ў Беларусі прынята гэта імя, як дома называюць Юрка. Гэты запіс нам адшукала сяброўка сталічнага музея песняра Эльвира Борисовна Калашникова, ученый секретарь музея, литературного музея сестер Цветаевых у городе Александровску, Владимирской области. И наш шмат разоў сюды приезжала, и цікавыя дастаткова матэрыялы, ну и у свой час я гэтай тэматыкай зацікавілася, потому что бывала ў Пермі, и нам пошукала гэты запіс.
Далей, дзесьці вот якраз приблизно в гэты час мне удалося знайсці справу архівную у фонде 205 нашего национального архива Республики Беларусь. Это про поступление Юрки на географічны факультэт. Яна невялікая, конечно, вот як там экзамены, якія здавалі, ось фото адшукалася, якое прыкладалі абітурыенты. Ну, трэба сказаць, што Юрка правучыўся, значит, некалькі гадоў, але геалагічны факультэт, глебава-геалагічны, так сказать, пераўтваралі ў геаграфічны, а ён хацеў быць менавіта геолагам. І таму з'ехаў у Ленинград. Правучыўся ён там всего паўгода. Яму не спадабалася. Я разумею, чаму, таму што яму не хапала радзімы, яму не хапала таго палявання, якім ён захапляўся. І ён пісаў нават у адным з лістоў, успамінала сяброўка сям'і Коласа, Туся Таісія Гончарова. А вот что Юрка писал, ну что гэта за город, такі холодны, суровы, і тут нават няма дзе трымаць тых сабак і няма куды выехаць на паляванне. Праз паўгода ён вярнуўся зноў у сваю групу ўжо на геаграфічны факультэт, які скончыў у 40-м годзе. Пра Юрку, ну, як бы за столькі гадоў маіх даследаванняў, новыя, да, нейкія звесткі тут і з лістоў, и, ну, образ его больше так вымалявался, скажем. Вот. И, конечно, вельмі добра, что в свой час написали про брата успаміны и Данила Константинович, и Михась Константинович. Яны успаміны абсолютно розныя, зразумела. И то, что была выдадзеная книжка «Опаленный золот», и то, что написана поэма, потому что это все у вянок памяти человека, які отдал свое жыццё за радзіму. А таких были миллионы молодых, прыгожых, таленавітых хлопцаў і дзяўчат. Ну, ось, каб трошки вас, можа, так подвеселить, я зачитаю, я в свой час писала, это вот цікавый, хороший артикул до стагоддзя Юрия Константиновича. Якраз з листа Туси Гончаровой до моего батьки, вот, с нашего приватного архива, и Таисия Миколаевна писала про ленинградский период життя Юрки. Славный был хлопец Юрка, добрый, чугий. Усё ходить до нас свататься по чарзе, то до Маки, это я молодшая сестра, то до меня. Надень ручник по расплячок, возьми каравай хлеба, зверху поставить сальницу и иди свататься. Спочатку до Маки в маленький пайпойчик, а я на его турне. Юрка, завтра мне автомат по правознавстве сдавать, а ты со своими розыгрышами пристаешь. Тады иди до меня, у вялікі покой с тым же караваем. А мне супрамат трэба здаваць, прычым мы вучыліся на 5, каб атрымліваць павышаную стыпендыю, таму што на яе жылі. Потым ідзе да нашай маці на кухню і кажа: Валентина Тимофеевна, гарныя у вас дочки, але злые, як ведьмы. Ну вот ён, сапраўды, вот у нас, як бы я думаю, что вот и Мария подтвердит, вот склаўся такі вобраз нашего родного дядьки. І заўсёды думалася, а вось згубілася гэтая галінка коласава дрэва, а ведь яно магло быць большее, шырэйшае, у нас бы былі яшчэ браты і сёстры. Ну, вось, як кажуць, не атрымалася. Дзякую, што нам вот предоставили для часовой экспозиции, паколькі трошки, так сказать, музей у ремонтным стане, вот, свои помешкания, Центральная навуковая библиотека Национальной академии наук Беларуси, якая носит имя Коласа после его смерти. Вот, и то, что мы можем вот, отзначить и еще раз вспомнить про наших воинов и вспомнить, что уже 80 годов нас отделяют, уже столько часу прошло от тых жудасных дзён. Дякую велике. Цёплыя сяброўскія адносіны склаліся у Юрыя Міцкевіча са сваім малодшым братам Міхасём, і менавіта боль аб страце свайго
любимого брата Міхась Міцкевич выказаў у ўспамінах пад назвай «Ліст на ўздагон». Шмат пакінуў успаміну, падзялюся невялічкім урыўкам. Міхась Константинович успамінаў: у сваіх паляўнічых вандроўках Юрка абышоў усё наваколле, упадбаў хутар з 5 хат в Усці. Яму так спадабалася гэтая мясціна, што ён пераканаў бацьку, то бок Якуба Коласа, наступнае лета правесці там, тым больш, што легкавушку М1 ўжо была атрымана і праблему пераезду спрашчалася. Мясціна сапраўды была надзвычай прыгожай і прыватна ў многіх адносінах. Прыгажосць гэтага не магла не крануць душу. Гэтаму кутку быў прысвечаны цэлы шэраг вершаў. У нас сёння таксама прысутнічае дачка Міхася Міцкевіча Марыя Михайловна, якой я хочу перадаць слово. Для вас. Сапраўды, мой бацька Міхась Константинович вельмі любіў Юрку, бо Даніла была трохі старэйшай, таму ён уже займаўся сваімі справамі, а з Юркам яны вельмі добра сябравалі. І якраз успамінаем в Усці гэтай прыгожай куточкі беларускай зямлі, там, дзе бываў Колас, бо яго родная вёска Мікалаічына, Стаўпечына была тады ў заходняй Беларусі, і ён выбраў для адпачынку Пухаўшчыну. Спыняліся звычайна ў звычайнай хаце, у гаспадароў, спалі дзеці на сенавалі, было шмат сяброў, якія заводзілі там. Ну і месца сапраўды вельмі прыгожае. Вось уже казалі, што Колас прысвяціў шмат вершаў. Вось адзін з такіх, які мне запомніўся, і куды на гэта месца мяне браў мой бацька Міхась, бо ён спамінаў, як там быў разам са сваім бацькам Якубам Коласа, это Бусцянскі груд. Прудок удалы я сабе абраў, і часта вольныя часіны сажуся там каля хваіны, п'ючы мяды лясоў і пахі траў. Не славіцца багацце мой грудок, але ён просты і адкрыты, сіўцом, чаборыкам спавіты, дзе пчолкі зводзяць самавіта, збіраючы па кропельцы мядок. Гваздзічка белая рассыпана вакол, нібы махрыстыя сняжынкі ляглі на тонкія націнкі, аздобіўшы пясчаны гэты дом. Вось гэтая гваздзічка, гэта была любімая кветка жонкі Якуба Коласа Марыі Дзмітровны, вельмі пахучай, нават Даніл Константинович спрабаваў зрабіць духі з яе духі, бо ён быў хімік, і вось спрабаваў і гэта. Вось тыя мясціны бацька расказваў, як захапляўся Юра рыбалкай, як яны хадзілі, ён да яго лавіў конікаў панахвастым, і потом мне прыйшлося таксама лавіць гэтых конікаў, калі ўжо мой бацька рыбачыў на хлёст, я таксама лавіла гэтых у лузе гэтых конікаў для яго. Ён быў страшны такі выдумшчык, ён любіў жарты, розыгрышы. Ну, бывала, што і пападала за гэтыя розыгрышы. Бо аднойчы разам з сынам гаспадара Міша ён кабылу разукрасілі пад зебру. За што ад гаспадароў ён папала. Ну, вельмі любілі жарты, бачылі, што адзін з рыбакоў паставіў шнуры, яны ціхенька прабраліся, на адзін шнур прыцепілі воблу, на другі там бутэльку з уже выпітай гарэлкай. Ну, вось такія вось жарты ён вельмі любіў. Нават і дома любіў жартаваць. У іх была такая дзяўчына жыла, Женя Увядзенская, якая шмат любіла гаварыць па тэлефоне. Так што зрабіў Юрка, на тэлефон быў такі падвісны, на рычажок прывязалі нітачку, калі яна пачынала там размаўляць, праз некаторы час Міхась за гэту нітку дзёргаў і выключаўся. І тая ніяк не магла зразумець, што атрымалася. Потым, калі ўжо не пабачыла, не знайшла гэтую нітачку. Ну, а сам ён быў такі, бацька мой пісаў, што ён параўноўваў яго з нейкімі героямі, больш яму нагадываў ці Тома Сойера, ці Шпігеля, бо характар быў такі сапраўды вельмі вясёлы, завадны, але трошкі і бесшабашны. Ён прыгнуў з Віслаўскага моста, пашкодзіў сабе ногу на спор, а калі паехаў да дзядзькі ў Нікалаю, там вялікая рэка, кажуць, вось, это не ваша Беларусь, не пераплыць, не перайсці. А ён
адразу кинулся в воду и поплыл. И его встречные браты спужались, взяли лодку и поехали за им, что нет, але он переплыл. То есть, ну, такие 3 кілометри. да. Лиман. Да, недзе до кілометра 3 плыв. Ну і ось батько вспоминал такий цікавий випадок. Это у вёсцы уже Березянка, там каля хаты плакав маленький хлопчик, там годов 5-6. Что здарылася? А бацькі дали ему ключ от хаты на вероўцу, и он эту вероўцу крутил, и она попала в студню. И Юрка одразу скокнул туды, и вот мой батька был таким жахом, як я оттуда вылез, але так ногой подцепил эту веровку, бо там вода вельми холодная, линейк выбрался. Ну вот такий був Юрка. То есть шмат было пригод, шмат цікавого, тому що особливо вось летний отпочинок, тому що это была Пуховщина, могла быть и рыбалка, и полювання, и он захоплялся, нават сполучаў і рыбалку, і паляванне. Калі былі вялікія галаўні, яны бачылі, то Міхась кідаў хлебныя коркі, а ён стрэліў, калі падплываў галавень, і тада хуценька бух у воду, калі рыба аглушана, і выцягваў яго. Ну, то есть вот такія цікавых гісторый. Бацька ведаў, што ён захапляецца паляваннем, і яму падараваў стрэльбу заур 12-го калібра. Вось, і Міхася ён не браў з сабой на паляванне, казаў, што яшчэ малы, але яму змайстраваў рагатку, і той вось быў майстар па стрэльбе з рагаткі. Ну, вось такія цікавыя ўспаміны пра гэта ўсё. І калі яны ўжо развітваліся тут, у Менску, Юрка пайшоў у камендатуру, вось на фронт, і ён сказаў: Міхась, захавай мои стрэльбы, бо я прыеду, мы будзем разам хадзіць на паляванне. І сапраўды, калі сям'я уже бегла, яны захапілі вельмі мала рэчаў, толькі там 2 валізкі, некую там вяндліну, а Міхась узяў, хоць ведаў, што дарога будзе цяжкая, Юркавы стрэльбы, ён іх берог, а Юрка не вярнуўся. Дякую, Марія Михайловна. Наша сённяшняя выстаўка прысвечана Юрку і Вялікай Айчыннай вайне. Мне вельмі прыемна, што на нашым сённяшнім адкрыцці прысутнічаюць сапраўдныя вайскоўцы. Хочу прадставіць вам нашага ганаровага гостя, генерал-лейтенанта ў адстаўцы Владимира Тихоновича Шаўцова. Дзякую вам, што вы сёння з намі, што вы сёння да нас прыйшлі. Хочу рассказать еще трошки про Юрку. Як казала Мария Михайловна, ён быў вельмі трапным стралком, ён удзельнічаў у спаборніцтвах па стэндавай стральбе. Увогуле хлопец быў такі непрыхатлівы, да ежы адносіўся, да адзення так вельмі сціпла. Не любіў ганарыцца, не любіў, калі іншыя расказвалі, што ён Коласаў сын. І нават спаў, ён любіў спаць на верандзе спачатку вясны і да самых маразоў. Ну, такі быў вельмі моцны хлопец, юнак. І калі пасля заканчэння Беларускага дзяржаўнага універсітэта ў 40-м годзе ён трапіў на вайсковую службу, то яна для яго не была цяжка. Ён з лёгкасцю пераносіў все, что выпадало на их долю. Служил Юрий Мицкевич у 62-м конным артиллерийским полку 8-й стрелковой дивизии. Часть размещалась у невеликом местечку Стависки под Ломжей на Белосточине. И так атрымалася, что сегодня на нашей импрезе присутнічае наш вядомы беларускі архітэктар Галіны Левіна, дачка заслужанага архітэктара Рэспублікі Беларусь Леаніда Левіна, які разам з Аірам Азгурам працаваў над помнікам Якуба Коласу. Так атрымалася, што з мужам роднай цёткі Леаніда Менделевича Марыі Райхельсон з Ігорам Малочнікавым Юрка служыў разам. Ігор Малочнікаў разам з Юркам быў у камандзіроўцы, і 17 чэрвеня 41 года пачаліся рэспубліканскія спаборніцтвы па стэндавай стральбе. Яны разам удзельнічалі ў іх ад каманды стралкоў заходняй асобнай ваеннай акругі, і таму так атрымалася, што ў першыя дні вайны яны не загінулі. Я хочу перадаць слова Галіне Левіны. Калі ласка, падзяліцеся вашими успоминами и про Юрку, и про ваши службы. Спасибо. Для меня сегодня такой волнительный момент, потому что
мои какие-то личные поиски, мои семейные истории, которые я, в общем-то, не знала на протяжении всей своей жизни, они вдруг приобрели совершенно новое продолжение, совершенно новый поворот. И несколько лет назад я была у вас в фондах, и мне любезно показали письма моей бабушки Марии Марковны Рахисон, которая писала Якуба Колосову в поисках своего мужа Игоря Нахумовича Молочникова. И совсем недавно я нашла на сайте «Память народа» один документ, который меня очень трогает. Но до этого я хотела сказать, что моя тетя, его дочь, умерла недавно, и она меня просила найти своего отца. И все эти годы я, работая над благовщиной Тростенцом, посещая многие в Германии концлагеря, где были наши военнопленные, я всегда проверяла имя двоих человек. Я всегда искала, я не знала вас никого, у меня не было никаких контактов, но я всегда проверяла в списках своего двоюродного дедушку и его друга Юрку. Извините, я не имею права, видимо, так произносить, но поскольку так говорили, моя тетя говорила, так говорила моя бабушка, я еще раз извините. И я проверяла всегда эти два имени. Для меня это было что-то вообще, честно говоря, для меня это была такая мужская дружба, которая была очень красивая. Я не знаю, как в ваших семьях хранится эта история, но я знаю, что оба оканчивали БГУ. Игорь Нахумович Молочников закончил в 1940 году факультет, биологический факультет. Написано, у нас сохранился его диплом со всеми отметками. Написано, что это было белорусское отделение. И бабушка часто была в доме у Якуба Колоса, поскольку ее муж дружил с Юркой. И вот эта история, она как-то прервалась войной. Но меня она увлекала, потому что, еще раз я говорю, для меня это была такая удивительная дружба двух молодых, вот вы сейчас рассказывали о его характере, и я восстанавливаю характер своего двоюродного дедушки, потому что у меня сохранилась фотография 1934 года, он такой пижон, как бы говорили, с галстуком, с таким эстетским, пиджак, пуговички на воротничке. И вот этот документ, о котором я вам сказала, на сайте «Память народа», это заявление на пропавших без вести. Заявление, да, это называется «Информация для донесения» 29.12.1946 года. И здесь написано фамилия, имя, отчество: Молочников Игорь Нахимович, но он был и Игорь, но в таком транскрипции, в русской транскрипции Игорь писали. Место рождения Минск, БССР, город Минск, коммунальный переулок номер 7. Вот Белостоцкая область, местечко да, почтовый ящик 57/3, где проживал до призыва, Островского 15-2. Дом сохранился, я просила реставраторов, мне посмотрели по картам, которые были довоенные, и он сохранился. Дополнительные данные разыскиваемым, двоеточие, письма товарищей, сообщения воинской части, свидетельские показания и другие, приложить к анкете. Вот в этой части написано: подтверждение, выданное deput.верх.сов.бсср, народный поэт БССР К. Мицкевич, в скобочках Якуб Колос, о том, что действительно был мобилизован в РКИА в 1940 году и направлен в 62-й артполк, который находился по адресу, так, тут немножко плохо видно, но есть адрес, других данных нет, подтверждение прилагаю. Ну вот такая история, которая связала историю нашей семьи с вашей семьей.
И в завершение я хотела бы добавить, что бабушка Рахицу Мария Марковна, находясь в эвакуации в Киргизии в то время, в Карабалты, станция Карабалты под Бишкеком, она обращалась к Якубу Полосу, и эти письма сохранились у вас в архиве, с просьбой прислать вызов в Минск, поскольку нельзя было, вся семья погибла в гетто, дедушка еще был на фронте, и они не могли вернуться в Минск. Насколько я понимаю, он отправил это приглашение, но они вернулись раньше, о чем она пишет, уже благодарит его за то, что он это сделал, и просит прийти навстречу к нему и отблагодарить, рассказывают, какие замечательные у нее сын, будущий Леонид Левин, архитектор, и дочери. Спасибо вам большое за возможность быть с вами сегодня, и я взяла фотографию своего двоюродного дедушки в поисках найти его лицо среди довоенных фотографий. Спасибо большое. Сапраўды, вельмі нечакана выбухнула вайна. Юрый разом со сваімі братамі Данілам і Михасём Міцкевічамі выкапаў каля дома Якуба Коласа, які знаходзіўся ў цяперашнім парку Горкага. Тады гэта вайсковы завулак, 2 траншеі і сховішча ад бомбаў. 22 і 23 чэрвеня вайсковая камендатура патрабавала ад Юркі, каб ён неадкладна вярнуўся сваю часць. Але ж, натуральна, гэта было немагчыма, бо ўжо пачаліся актыўныя ваенныя дзеянні. Днём 24 чэрвеня ён зноў ідзе ў камендатуру, і менавіта ў гэты дзень пачалася моцная бамбёжка сталіцы Беларусі Мінска. Сын Якуба Коласа, малодшы Міхась Міцкевіч, успамінаў: ніхто тады уявіць не мог, якія цяжкія выпрабаванні лягуць на нас, на народ. Перад развітаннем мы з Юркам селі каля дрывотні. Я прынёс каробку цукерак, да якіх ён быў яшчэ ахвочы. Невясёлая адбылася размова. Я сэрцам адчуваў, што больш мы ніколі не пабачымся, але выказаць гэтага я яму не мог. Было так цяжка, так горка. Праз пару гадзін, як Юрка пайшоў, пачаўся вялікі налёт авіяцыі. Ад разрыву бомбаў задрыжала зямля, пачаліся пажары. Прыйшлося выкаціць з-пад дрэў аўтамабіль, а ў яго сеў акумулятор. У спешцы паспелі схапіць пару чемоданаў, кошыкі з ежай, а я Юркавай стрэльбай яго фотоапарат. Вывезці нас з горада пагадзіўся сусед з тым, каб другім рэйсам забраць яго сям'ю. Гарэлі хаты на вайсковым завулку, здаравенныя галавешкі далёка прыпляталіся пад узняўшымся шквалам ветру. Сапраўды, тэма вайны вельмі актуальная ў беларускай паэзіі, поэтому займае вельмі цэнтральнае месца у творах многіх беларускіх пісьменнікаў. Гэта варта адзначыць.